Вітаю! Думаю, любы з тых, хто цікавіцца палітыкай у Беларусі, заўважыў, як у апошні час у палітычны лексікон увайшло слова экстрэмізм. Мы чуем пра экстрэмісцкія групоўкі, экстрэмісцкія арганізацыі, экстрэмісцкія сайты. А прыёры пры гэтым маецца на ўвазе, што ўсё гэта нешта небяспечнае, дрэннае і злое. Аднак ніхто нідзе не тлумачыць нам, што ж такое гэты самы экстрэмізм, чаму яго варта засцерагацца і чаму за яго варта караць. У гэтым відэа я адкажу на пытанне. Што ж такое экстрэмізм у разуменні беларускай дзяржавы і насамрэч? Якія нюансы выкарыстання гэтага слова ў беларускім кантэксце і ці варта нам быць экстрэмістамі? Самы першы закон аб экстрэмізме быў прыняты нашым парламентам у 2006 годзе, праз 9 месяцаў пасля масавых пратэстаў супраць вынікаў выбараў. У 2016 годзе у гэты закон былі прынятыя папраўкі, зразумела, у бок большай жорсткасці. І зараз, згодна з законам, экстрэмізм гэта, цытата, дзейнасць грамадзян Рэспублікі Беларусь, іншаземных грамадзян ці асоб без грамадзянства альбо палітычных партый, іншых грамадскіх аб'яднанняў, рэлігійных і іншых арганізацый, па планаванню арганізацый і ажыццяўлення дзеянняў, накіраваных на. І далей ідзе спіс аж на з 13 пунктаў. Сярод іх такія як, цытата, распальванне расавай, нацыянальнай, рэлігійнай альбо іншай сацыяльнай варажнечы, арганізацыя і ажыццяўленне масавых беспарадкаў, хуліганскіх дзеянняў і актаў вандалізма па матывах расавай, нацыянальнай, рэлігійнай ці іншай сацыяльнай варажнечы, палітычнай і ідэалагічнай варажнечы. Перашкаджэнне законнай дзейнасці дзяржаўных органаў, ажыццяўлёнае з прымяненнем гвалту, пагрозы яго прымянення, падмана, подкупа, а роўна прымянення гвалту альбо пагрозу гвалтам у дачыненні блізкіх афіцыйных асоб у мэтах перашкаджэння іх законнай дзейнасці альбо прымусу да змены характара такой дзейнасці альбо з-за помсты за выкананне імі службовых абавязкаў. І яшчэ 10 пунктаў прыблізна такога ж самага зместу. Аналагічна з гэтым выводзяцца вызначэнні экстрэмісцкай дзейнасці, экстрэмісцкай групы, экстрэмісцкіх матэрыялаў і гэтак далей. Са свежымі папраўкамі ў адміністрацыйны і крымінальны кодэкс за распаўсюд экстрэмісцкіх матэрыялаў можна атрымаць да 50 базавых велічын штрафу, што на сёння раўняецца прыкладна 500 еўра. А за кіраўніцтва экстрэмісцкай арганізацыі верхні паталок пакарання да 10 год пазбаўлення волі. Па крымінальным артыкуле пакуль не прыцягнулі ніколі, а вось па артыкуле 17.11 КАП праваабаронцы налічылі за 2 гады аж на 11 справаў, з якіх 3 за рэпосты ў кантакце. Міністэрства інфармацыі нават стварыла цэлы рэспубліканскі спіс з сотнямі найменаванняў экстрэмісцкіх матэрыялаў, у якіх сярод анархісцкіх, якія займаюць істотную частку спіса, прысутнічаюць нават магніты, талеркі і таямнічы аўдыёфайл 196296.mp3. Канешне, мы звярнулі ўвагу на вельмі расплывістыя фармулёўкі ў законе. Распаўсюдзіў у сацыяльных сетках сцёбную навіну пра цэнтр выбаркам, перашкаджэння дзейнасці дзяржаўных органаў шляхам падману. Заблакаваў дзверы ў офіс, партыі ці дзяржаўнай установы, расцягнуў расцяжку на плоце мусарні. Ну чым не акт вандалізма па матывах палітычнай варажнечы? А ўжо як нашы суды любяць прыцягваць за вушы фармулёўкі, судзілі ж за хуліганства тых, хто маляваў графіці ці ўдзельнічаў у шэсцях. Дзяржаўныя СМІ, у сваю чаргу, пры маляванні карціны экстрэмізма чорных фарбаў не шкадуюць. Но общая картина мира далека от мира. Гибнут люди, сильные экономики и суверенные государства. Мировой опыт острейших конфликтов, от уличных беспорядков до создания ИГИЛ, показывает, пламя войны возгорается от искры экстремизма. Поэтому на заключительной сессии 5-го созыва первый документ в руках парламентариев – это поправки в закон о борьбе с экстремизмом. Действующим законом установлен порядок признания организации экстремистской только в случае, если она официально зарегистрирована. Как показывает практика и зарубежный опыт, наибольшую угрозу представляет именно незарегистрированное формирование. А между тем Белый легион – экстремистская профашистская организация. Единая база данных террористов и экстремистов стран СНГ может появиться в этом году. Книги, которые читать не рекомендуется, уж тем более и продавать. Оперативники ГУБОП совместно с сотрудниками налоговой инспекции наведались в магазин, где предлагали запрещенную литературу. Помимо того, что букинисты согласились заказать и продать книги экстремистского содержания, они приступили еще один закон – забыли пробить чек на товар.
Также скрывать лицо на митингах запрещено в США, Швеции и России. Белорусским анархистам об этих правилах напомнили, но ни власть, ни законы им не указ. Экстремистски настроенные молодые люди требования милиции проигнорировали, поэтому после окончания протестного марша милиция нарушителей задержала. На пути в парк Дружбы народов между оппозиционными группировками дружбы не случилось. Да так, что в ход пошли колья и металлические прутья, и не разобрать, кто кого лупил – скинхеды анархистов или БНФовцы-фашистов. Волна насилия захлестнула Афганистан. Атаке экстремистов подверглась военная база на юго-западе страны. Современный экстремизм родился на благодатной почве фанатского движения. І гэта толькі павярхоўная нарэзка. Разберем деталі. Першае. Тэрмін экстрэмізм працуе як жупел, ярлык. Дастаткова налепіць яго на чалавека ці групу, і яны па-за законам. Гэта вельмі зручна. Экстрэмісткі значыцца дрэнны. Ніхто ніколі не ўдаецца ў дэталі. Чаму дрэнны, навошта, неважна. Экстрэміст, тэрарыст, злачынца, маньяк. Гэта вельмі добра працуе на ўзроўні масавай свядомасці, асабліва сярод малаадукаваных людзей. Мэта – стварэнне негатыўнай асацыяцыі на эмацыйным узроўні. Звярніце ўвагу, у вызначэнні экстрэмізма наўмысна змешваюцца прадстаўнікі розных апазіцыйных рухаў і цячэнняў. Рэакцыйныя, прагрэсіўныя, радыкальныя, кансерватыўныя, джихадістаў з Афганістана, анархістаў з Беларусі, ідзілаўцаў, футбольных фанатаў і ўсіх іх гіганцкім наўшом зграбаюць у адну кучу і наляпляюць адзін ярлык. Хаця сілы эти часто супрацьлеглыя у ідэях, у метадах і ў светапоглядзе. Законам жа расавая варажнеча прыраўніваецца да любой сацыяльнай варажнечы. Хаця, пагадзіцеся, забіваць людзей за колер скуры і казаць «зрынем антынародную ўладу» – гэта зусім розныя рэчы. Аднак, з пункту гледжання закона, гэта адно і тое ж. СМІ кажуць нам так, з мэтай наўмысна знізіць адукацыйны ўзровень людзей. Не даць людзям разабрацца, хто ёсць хто, не даць пабачыць адрозненне між галаварэзамі і радыкальнай моладдзю. Бо дзе тлумачэнне, там і цікаўнасць, і інтарэс. Прапагандысты гэтага дапусціць не могуць. Яшчэ адзін важны момант. Самім экстрэмістам ні ў якіх ток-шоу, перадачах ці рэпартажах аб экстрэмістах ніколі не даюць слова. Робіцца гэта вядома для таго, каб не даць альтэрнатыўным ідэям ніякага шансу. Але глыбіннай прычынай з'яўляецца вялікая неўпэўненасць дзяржаўнай сістэме ў сваёй уласнай палітычнай парадыгме, у сіле свайго дыскурсу. Яны разумеюць, што іхняя сістэма каштоўнасцяў вельмі слабая, і многія прытрымліваюцца яе проста па інерцыі, бо не ведаюць іншага. Ну, казалася б, калі экстрэмісты такія нікчымнікі, фрыкі, запрасіце вы аднаго з іх на ток-шоу і пасля таго, як ён выкажацца, разбейце аргументамі ягоную ідэю у пух і прах. Дакажыце, што ён крывадушнік, што ён хлус, што ён не адказваецца за словы, але нават гэтага яны зрабіць не могуць. Бо нават крупіцы непадкантрольных словаў для них небяспечна. Адбываецца гэта таму, што, як я ўжо сказаў, у дзяржавы адсутнічае выразная і моцная ідэалогія. Радыкальная ідэя ж – гэта амаль заўсёды ідэя аб змене ці, як у выпадку з анархізмам, аб адмене істэблішменту і начальнікаў. Гэта адыманне прывілеяў у мізэрнай праслойкі насельніцтва, якая зараз захапіла ўладу і грамадскія рэсурсы. І зразумела, гэтая мізэрная праслойка не можа дазволіць сабе, каб радыкальныя ідэі распаўсюджваліся ў грамадстве. Тут маецца просты палітычны і эканамічны разлік. Такім чынам, агульная мэта як закону аб экстрэмізме, так і прапаганды ў СМІ гэта паставіць у грамадскай свядомасці па-за межамі нармальнасці, здаровага сэнсу і разумнасці цэлы шэраг ідэй. У прыватнасці анархізм, бо згодна з тым жа законам, любая ідэя, якая кажа аб тым, што нашых начальнікаў неабходна зрынуць, з'яўляецца экстрэмісцкай. Яна ставіцца ў адзін шэраг з чалавеканенавіснікімі ідэямі, расізмам і забойствамі. Што трэба разумець? Паколькі дзяржава і начальнікі зацікаўленыя ў тым, каб у большасці людзей нават не ўзнікалі думкі аб пераменах, не тое што радыкальных, а ўвогуле будзе-якіх. Варта чакаць, што сфера экстрэмізму будзе ўвесь час пашырацца. На сёння экстрэмісты запісалі анархістаў, нацыстаў і антыфа. Заўтра там варта чакаць прадстаўнікоў ліберальнай апазіцыі, тых з іх, хто найбольш радыкальны ў сваіх фармулёўках, прадстаўнікоў нетрадыцыйных рэлігійных канфесій і, дарэчы, факты пераследу пратэстантаў у Беларусі з дзяржавай ужо былі адзначаныя неаднаразова, футбольных фанатаў, іх ужо амаль усіх запісалі ў экстрэмісты, прадстаўнікоў ЛГБТ,
анімешнікаў. Мне ўжо даводзілася чытаць ад асобных дзяржыдэолагаў о тым, што анімэ гэта варожая прапаганда. І гэтак далей, і гэтак далей. І, вядома, ўсё гэта будзе апраўдвацца грамадскай бяспекай, турботай аб правах і законных інтарэсах граждан, неабходнасцю пазбегнуць крывавых тэрактаў, войн, згвалтаванняў на вуліцах. Тут, дарэчы, дзяржпрапагандысты праказваюць проста цуды крывадушнасці. Вось вам колькасць людзей, якія загінулі ў Беларусі за 2015 год. Пакараныя смерцю дзяржавы 2 чалавекі. Загінула на вытворчасці 75 чалавек. Загінула ў ДТЗ 858 чалавек. Загінула ад атручвання алкаголем 1394 чалавекі. Скончыла жыццё самагубствам 1717 чалавек. А колькі людзей было забіта экстрэмістамі? Ау, Вакульчык, Шуневіч, колькі людзей было забіта экстрэмістамі? 0. А шмат спецтэхнікі закупілі муз для перадухілення самагубстваў? А шмат паправак у крымінальны кодэкс прапхнуў КДБ, каб беларусы пачалі менш мерці ад алкаголю? То бок для нашага жыцця яны не робяць нічога. А для таго, каб нас кантраляваць, яны робяць усё. Прытым, робяць гэта за грошы, узятыя з нашых жа кішэняў. Што мы мусім з гэтым усім рабіць? Перш за ўсё, мы, усе людзі, якія думаюць самастойна, мусім зразумець, сама ідэя аб том, што думкі і інфармацыю можна кантраляваць, абсурдная і парушае ўсе мыслімыя правы. Яна замінае развіццю асобы і грамадства. Яна замінае прагрэсу. Калі турма – гэта гвалт над целам, то законы аб экстрэмізме – гэта гвалт над розумам і думкамі. Мы не дзеці і самі ведаем, што нам рабіць, што чытаць і ва што верыць. Ніхто не мае права, і мы нікога не надзялялі гэтым правам вырашаць, якую інфармацыю нам можна спажываць, а якую нельга. Але, паколькі, як я ўжо казаў, гэта наступна наше права будзе павялічвацца, мы мусім супраціўляцца. І ў пэўным сэнсе усе мы мусім стаць экстрэмістамі, бо дзяржаўнага кантролю на ўсіх не хопіць. Гэта аксіёма. І зрэшты, што мы можам зрабіць? Па-першае, самому глядзець і чытаць усё, што лічым патрэбна. Калі ты пачаў у сваіх думках і выказваннях аглядвацца на гэтых, лічы, яны ўжо взялі цябе пад кантроль. Не давай ім улады над сваімі думкамі і жаданнямі. Па-другое, вольна распаўсюджваць любую інфармацыю, якую ты лічыш патрэбнай. Сучасныя сродкі ананімізацыі дазваляюць зрабіць гэта амаль без аніякай рызыкі. Трэцяе, і самае галоўнае, трэба будаваць такое грамадства, у якім ні ў кога не будзе нават тэарэтычнай магчымасці пазбавіць нас нашых базавых правоў і свабод. А гэта ўжо доўгая і старанная праца. І аб тым, як яе рабіць, мы будзем размаўляць у маіх далейшых відэа. Падпісвайцеся на мае старонкі ў соцсетках і на гэты канал. З вами быў Мікола Дзідок. Усім добра і крытычнага мыслення.